Макссы бон упершыню стаў найлепшымут футболістом беларусі але ж 2023 год стаў не самым выніковым сезоном у кар'еры футболліста астаны Давайте разбираться по-першае беларус не узяў ніводнага трофея за выключэнением суперкубка Казахстана другое за 19 матчу чэмпіянату и бонг оформил два асіисты але не змог ни разу забіць у гэтым годзе за свой клуб и калі прараўноўваць з яго іншымі сезонами гэты найгоршие третье сёлета трансферный кошт Максса знізіўся але пры гэтым мне нас все еще застаецца самым дарагм футболістам Беларусі Просто зараз ён дзеляць гэта званне з капленкам і лесаковичам. Ле што можна адзначыць у гэтым сезоне дыкэт яго гульню за зборную. 9 матчаў, тры галы, адзін з якіх у брам у швейцарыі. Ну ён адзіны беларус які гуляе ну, ў ўракубках. Ну, пішыце у каменментары, згодна вы з такім выбарам, ці ёсць футбаіст, які больш заслугоўвае название найлепшага, Але калі ласка, перажыце сябе і пішыце каментары только, калі для вас гэта бяспечна.